Чаму вось гэтыя фактычна спісы з фактычна фіктыўнымі сябрамі дасылаліся ў Міністэрства юстыцыі раз на 2 гады на працягу, можа, фактычна апошніх 15-20 год, з пачатку 2000-х па 2020. У 94 годзе Лукашэнку абралі на сумленных выбарах на самой справе. Але хто яго абіраў? Падаўляючая большасць грамадства, якая хацела вярнуць старое савецкае жыццё. Яны прагаласавалі за Лукашэнку, за прасавецка-прарасейскага кандыдата, які абяцаў ім вярнуць тое жыццё, якое ў іх было до 91 года. Вось гэты перыяд з 94 па канец 90-х, пачатак 2000-х я называю як перыяд, калі Лукашенко будаваў той падмурак, на якім хацеў пабудаваць усё тое, што было пабудавана і з чым мы азнаёміліся канчаткова ў 2020 годзе. Усе гэтыя палітычныя партыі, асабліва аб'яднаная грамадзянская партыя, яны фарміраваліся ў 90-е. І людзі актыўна хацелі, тыя людзі, пасіянарная частка беларускага грамадства, якія хацелі займацца палітыкай, яны ішлі ў партыі і стваралі партыі ў 90-х. Але у канцы 90-х, у пачатку 2000-х Лукашенко ўжо умацаваўся пры ўладзе, расправіўся са сваімі палітычнымі праціўнікамі, і так сталася, што прэзідэнтам стаў Пуцін у Расіі. Дакументы аб стварэнні саюзных дзяржаў былі падпісаны ў 96 годзе. Беларусь пайшла на збліжэнне з Расіяй, і тут Расія пайшла пруха. Кошты на нафту і на газ узраслі да нябёсаў у пачатку 2000-х. І Лукашенко на самой справе ў пачатку 2000-х ўжо пачаў выконваць тую праграму, якую абяцаў у 94 годзе. Ён запусціў фабрыкі, заводы, не праводзіў радыкальных эканамічных рэформаў, і гэтак далей. Вярнуў людзям стабільнае жыццё за кошт расійскіх танных крэдытаў, таннай нафты, таннага газу. І грамадства было гэтым задаволена. І большая частка грамадства з таго моманту перастала займацца палітыкай. А з меншасцю пачалі распраўляцца, і меншасць пачалі дабіваць, актыўную меншасць. Я ведаю, што вялікая, напрыклад, палітычная эміграцыя была ў Салігорску ў пачатку 2000-х. Больш за 50 сем'яў, якія займаліся ў Салігорску палітыкай, з'ехалі з Салігорску ў Бельгію. У пачатку 2000-х ужо Лукашенко канчаткова замацаваўся пры ўладзе, і пайшлі грошы з Расіі. І пачалося больш-менш выбудоўвацца некае стабільнае эканамічнае жыццё. І падаўляючая частка насельніцтва Рэспублікі Беларусь, якая за яго галасавала ў тым ліку, і якая не галасавала, адмовілася ад палітыкі. Яны пачалі выбудоўваць свой звычайны быт паўсядзённы. А тыя людзі, якія хацелі займацца палітыкай, якія ішлі і стваралі палітычныя партыі і грамадскія аб'яднанні ў 90-х, кагосьці потым завербавалі, хтосьці выехаў за граніцу, за мяжу, а хтосьці адмовіўся. І таму вось з таго перыяду захаваліся вось гэтыя спісы. Людзі з пачатку 2000-х перасталі ўвогуле. Пра другое дзесяцігоддзе 21 стагоддзя, вось гэты перыяд 2010 па 2020 год, я займаўся непасрэдна палітыкай, я магу на 1000% заявіць, што людзі ўвогуле перасталі ісці ўступаць у палітычныя партыі. У год магло прыйсці да аб'яднанай грамадзянскай партыі, можа, 2 або 3 чалавекі па вобласці. Усё. Вось таму гэтыя спісы і пастаянна, як яны захаваліся з канца 2000, з канца 90-х, пачатку 2000-х, так імі і юзалі да самага апошняга моманту, пакуль аб'яднаную грамадзянскую партыю не зачынілі. Пра гэта ўсе ведалі ў партыі, ведалі ў Міністэрстве юстыцыі, там не дурні сядзелі, ведалі пра гэта і ў спецслужбах Рэспублікі Беларусь. Але паколькі Лукашенко праводзіў шматвектарную палітыку, і трэба было паказваць Захаду час ад часу, калі ён збліжаўся з Захадам, што ў нас ёсць нейкія там зародышы грамадскай супольнасці, і застаецца некае апазіцыйнае жыццё, таму іх не зачынялі. І давалі
магчымасць крыху зарабляць вось за кошт таго, што кіраўніцтва гэтых партый ездзіла за мяжу, прапісвала грантаўскія праграмы, атрымлівала грантавыя грошы чорным налам, прывозіла іх у Беларусь. Вось. І у пэўнай ступені вось кіраўніцтва гэтых партый такі стан спраў пачаў задавальняць. Я не магу сказаць, што яны не разумелі гэтай сітуацыі, якая склалася ў Беларусі да 2020 года, ўжо ў 2000-х. Вось. Яны проста забілі вялікага Балцецкага на вось гэтую палітычную барацьбу, паглядзелі, што сябе ўяўляе беларускае грамадства ў падаўляючай большасці, паглядзелі на тое, што сталася з тымі актыўнымі грамадзянамі Рэспублікі Беларусь, якія хацелі займацца палітыкай яшчэ з 90-х, і проста пераключыліся на тое, што яны зараблялі грошы. Вось. Лукашенко ім дазваляў гэта рабіць, і Лукашенко дазваляў існаваць гэтым псеўдапалітычным апазіцыйным партыям і грамадскім аб'яднанням, якіх можна было зачыняць на законных высновах, таму што яны не адпавядалі дзеючаму заканадаўству. Яны не мелі столькі сяброў, колькі яны даслалі па сваіх спісах у Міністэрства юстыцыі. Вот, Сергей, такая сітуацыя склалася. Аб гэтым у партыі усе ведалі аб'яднанай грамадзянскай, але маўчалі. Я маю на ўвазе палітраду аб'яднанай грамадзянскай партыі. Ну, атрымалася такая сітуацыя для Лукашэнкі, калі увогуле пра гэта сказаць, што усталёўваючы дыктатуру, будуючы дыктатуру ў краіне, ён, канешне, як сапраўдны дыктатар спраўляўся з усялякай альтэрнатывай. Вось. І ён расправіўся з гэтай альтэрнатывай, але не да канца. І ажыццяўляючы шматвектарную палітыку, вось, віляючы хвастом паміж Масквой і Еўразвязам, паміж Масквой і Злучанымі Штатамі, паміж Масквой і Кітаем, асабліва ажыццяўляючы шматвектарную палітыку паміж Масквой і калектыўным захадам, яму патрэбна было захаваць рэшткі таго, што не дабілі. Вось і ўсё. Таму існаванне ўсіх гэтых партый, гэта толькі заслуга да 2020 года, гэта заслуга толькі выключна спадара Лукашэнкі. І больш нікога. І спадара Макея, які актыўна з 2010 года пачаў больш актыўна апрацоўваць гэту палітыку збліжэння Беларусі з захадам. І пры Макею адчынілася вялікае мноства розных кшталтаў некамерцыйных гэтых арганізацый, якія пазачынялі тысячамі, сотнямі, больш за 1000 іх зачынілі пасля 2020 года. Таму можна сказаць, што і рэшткі аб'яднанай грамадзянскай партыі, і рэшткі БНФ, і там таварыства беларускай мовы, і тыя арганізацыі, якія пачалі адчыняцца пасля 2010 года, пасля таго, як Макей узначаліў знешнепалітычнае ведамства ў Беларусі. Гэта выключна заслуга рэжыма Лукашэнкі. Вось і ўсё. Ён з імі канчаткова не расправіўся і не зачыніў іх у першым дзесяцігоддзі 21 стагоддзя толькі таму, што яны яму былі патрэбны. А калі так здарылася, што ў 2020 годзе, калі асобы ад гэтых арганізацый падтрымалі пратэсты ў 2020 годзе, якія былі па сутнасці арганізаваны прарасійскімі кандыдатамі і вось гэтым знакамітым прарасійскім трыумвіратам Ціхановская, Цапкала, Калеснікава, яны палажылі самі сабе канец. Паклалі самі сабе канец. Вось так і атрымалася. Таму што пасля 2020 года ўлада перапужалася і вырашыла распраўляцца і зачыняць усё то, што яна дазволіла, чаму яна дазволіла існаваць і што яна адчыніла пасля 2010 года, дзякуючы вось гэтай існаванню рыторыкі з захадам, існаванню размову з Еўропай. А пасля 2020 года Лукашенко канчаткова лёг пад Крэмль, і ўжо ніякага сэнсу ў існаванні гэтых арганізацый не было. Таму што адносіны з захадам фактычна упалі да нуля, да плінтуса.
Вось такі сэнс, Сергей. Іншымі словамі, тыя людзі, якія зараз сядзяць у атачэнні Ціханаўскай, яны Лебедзька, Красуліна, Дабравольскі, яны самі сабе паклалі канец у 2020 годзе, падтрымаўшы іх, таму што была дамоўленасць з рэжымам. І пакуль яна існавала, гэтая дамоўленасць, іх па сутнасці ніхто не чапаў. Яны выконвалі эфектыўную ролю апазіцыі ў Беларусі. Прычым усе. І чальцы ад таго, што асталася ад БНФ, і чальцы аб'яднанай грамадзянскай партыі, і рознага кшталту арганізацый, якія былі створаны ў 90-х, пачатку 2000-х і захоўвалі сваю дзейнасць да 2020 года.